Вітаю вас, дорогие сябры, на телеканале «Беларусь-4 Брест». Неделя, вечер, и мы традыцыйна сустракаемся у Міністэрстве дзяцінства. Традыцыйна. Якое доброе слово. А вы ведаете, что такое традиции? И покуль вы думаете, я хочу вам сказать, что сегодняшняя программа будет вельми прыгожай и вельми цікавай. Так что хутчэй запрашайце до экранаў и дорослых. А зараз я представлю удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Діяна. Прывітанне. Софья. Вітаю вас. И Микита. Добрый вечер. Рада вас вітаць, паважаныя міністры, у нашым міністэрстве дзяцінства, на нашым пасяджэнні. Звярніце увагу, як у нас сёння па-летняму прыгожа. І ў мяне адразу да вас пытанне, сябры, хто з вас, які міністр сёння, калі ласка? Я сёння міністр купальскіх спеваў. А я сёння міністр народных вяночкаў. Я міністр палескіх традыцый. Сябры мои даражэнькія, я просто упэўнена, што з такімі міністрамі, як вы, мы сёння абавязкова разбярэмся ў традыцыях. Але спачатку у мяне ёсць пытанні. Скажыце, адкуль у вас такія прыгожыя строі, міністр Софья? Сёння я апранута ў мясцовы леснікоўскі строй Драгічынскага района. Сарочка вышыта крыжыкам. Спадніца у нас яна называецца гандарак. Фартух вышыты гладдзю, а застаўся гэты фартушок ад маёй прабабулі Полі. Яна атрымала яго ў падарунак ад сваёй нявесткі на вяселле. З таго часу мінула больш як 60 год. На мне сапраўдны мыцкоўскі строй. Гэтай сарочцы больш чым 130 год. Раней яе насіла жыхарка нашай вёскі, сельмашок Александра Сидоровна. На мне вот такі прыгожы пояс. Ён мне дастаўся ад прадзедушкі. Калі ў яго былі малыя дзеці, ён абварочваў іх у пялюшку і завязваў поясам. А навошта? Каб не зглазілі. Каб не зглазілі. Добра, ну, такія забабоны, былі такія павер'і. Дзякую вам, сябры. Вераніка, мяркуем, што і вы, і гледачы ўжо здагадаліся, што мы не проста так сёння прыйшлі на пасяджэнне міністэрства ў такіх прыгожых нацыянальных строях. Наша праграма якраз выходзіць 7 ліпеня, а традыцыйныя беларусы святкавалі і святкуюць прыгожае свята Івана Купала. Мы таксама ведаем, што гэта за свята, тым больш з ім звязана нямала легендаў і паданняў. Купалле – адзін з самых старажытных народных свят, прысвечаных сонцу і росквіту зямлі. Свята адзначаецца ў ноч 6 на 7 ліпеня. У гэты дзень плятуць вяночкі. Так, сапраўды, адзін з такіх асноўных сімвалаў гэтага свята – гэта вяночкі. А што Мікіта ведае? Мы таксама святкавалі купалле, распалівалі касцёр і скакалі праз яго. Ну, я бачу, што сапраўды ўжо нешта ведаеце пра такое традыцыйнае свята беларусаў, як Іван Купала. Хацеце даведацца больш? Да. І дзеля гэтага, сябры, мы сёння запрасілі прафесіянала ў справе вывучэння і захавання народных традыцый. Наш сённяшні ганаровы госць – гэта загадчык леснікоўскага дома фальклора Лук'яновіч Валентина Миколаевна. Сустракайце. Вітаю вас, паважаныя міністры, гледачы. Вераніка. Валентина Миколаевна, мы таксама вельмі рады вас бачыць на пасяджэнні нашага міністэрства дзяцінства. І распавядзіце, калі ласка, у чым вы да нас прыехалі? Вельмі прыемна, калі табе дораць вось такі фартух. А гэта падарыла наша жыхарка Давідовіч Марыя Мікалаевна. Спецыяльна вышыла і падарыла для мяне. Ну, гэта такі вельмі прыемны. Прыемны, да, падарунак. А прыехала я з вёскі Леснікі. Працую я там загадчыкам леснікоўскага дома фальклора, а таксама з'яўляюсь кіраўніком народнага сямейнага калектыва Лук'яновічаў. З дзяцінства мы спявалі вось гэтыя народныя песні, вучыліся ад матулі, ад бабуль нашых, удзельнічалі ў абрадах. Першы такі абрад – калядкі, потым сямейна-бытавы абрад – каравайніцы. Это вясельнік такі абрад. Ну, і потым зелянец. Тоже наш
місцевий такий обряд. А ці удільничають у вас діти? У захованні традицій. А як же? Ось, наприклад, і Софія так само удзельнічає в наших обрядах. Я так само приехала з леснікоў і магу сказаць, што сапраўды у нас вельмі добра і цікава, і мы з радасцю захоўваем традыцыі нашых продкаў. Кожны год на Благавешчанні мы пячэм галёпы і клічам бусла. Така ёсць прымаўка, што не край, то свой звычай. У нашай вёсцы лета пачынаецца на зеленец. Прыйшоў зеленец, весны конец, літа начало. А гэта празднік праводзіцца на другім тыжні, у другі чацвер пасля трійцы. Гэта мясцовай гаворкай, так? Так, Мясцовай гаворкай. Но мы пакуль вас попросім працягнуць таксама размаўляць на мясцовым дыялекце. Значить так, прийшов зеленець. У той день, от такі от дівчата, до обіда збирають лікарственні трави і плетуть от такі невеликі віночки. А такі вінки теж плетуть, збираються, більші вже. І їх несуть і вішають на придорожні крижі, що стоять, як оберіги. Зеленця починається літо, і з цього дня вже починають навіть пісні літні співати. Ну, а після зеленця тут і купало у нас. На купало, як тут казала нас Діана, плетуть купальські вінки. Яка пригажуня, Вот, пригожа, правда? Вінка. Ну, а далі зараз попробуємо віночки купальські. Давайте, ось у нас тут Так. такі заготовки. Да, заготовки. Ну і далі украшаємо цвітами. Не одне, як кажуть, свято не обходиться без пісень. На зеленець починали співати літні пісні, а мотив, що в зеленця, що на купало, пісень однаковий. І навіть ті ж самі пісні співали. Соня, співаємо? Заспіваємо. Ой, на купало на яна, ой, на купало на яна, дівочки зілля збирали, дівочки зілля збирали. Ой, невероятно просто. Наше пасяджэнне просто наполнілася такой сапраўднай энергетикой, беларускай, традыцыйнай. Дзякую вам вялікі. А я таксама ведаю словы купальскіх спеваў. Ішла купалка сялом-сялом, закрыўшы вочки пяром-пяром, вітала хлопцаў чалом-чалом, вела вяночки шаўком-шаўком, плела ночки агнём-агнём, сылала купалка цяплом-цяплом. Славу купалкі паём-паём. Мы таксама святкавалі ў школе купальні. Мы на прыгожы абрус паставілі купальскую ежу. Былі творагі з блінамі, был хлеб з мёдам на заквасцы. Я добра ведаю, што на традыцыйныя святы беларусы-палешукі рыхтавалі і пэўныя стравы. Ці ёсць такія на купалні? Так, у нашому селі, в Лесниках, на купало печуть лянники. Два види, оказується. Одні такі, як коржики, а другі є, як ми кажемо, вареник. Це з ягодами. І я таксама мела вялікі гонар вучыцца пячы ў лесніках льняныкі. Таму зараз я вам прапаную паглядзець, як гэта было, і навучыцца гатаваць такую цудоўную традыцыйную страву. Калі ласка. Ну што, сябры мои, спадабалася? Канешне, А я пра такія яшчэ не чуў, але зацікавіўся. Вельмі падобна на тое, як печыва пякуць.
Я абавязкова паспрабую. А мы хочам вам паказаць адну традыцыйную беларускую гульню. Я ўпэўнена, што і нас спадабаецца самым маленькім нашым гледачам. Ну, мы, сябры мои, з задавальненнем і паўдзельнічаем. Міністр Діяна, скажы, калі ласка, што для гэтага патрэбна? Стаць у карагод. Добра, сябры, ідзем у карагод. Нам патрэбен заінька. Заінька з лесу ідзе, шчэрынькі з лесу ідзе. Гося, гося, хадзі ў круг, гося, гося, хадзі ў круг. Заінька, умойся, шчэрынькі, умойся. Гося, гося, прычашысь, гося, гося, прычашысь. Заінька, патанцуй, шчэрынькі, патанцуй. Гося, гося, пакланісь, гося, гося, пакланісь. Ну, сапраўдзе такая цудоўная гульня для самых маленькіх. Діяна, а чаму вучыць гэтая гульня маленькіх? Учыць, што трэба рабіць у кожны дзень. Калі у вас ёсць самыя-самыя маленькія браты і сястрычкі, абавязкова пагуляйце з імі ў гэтую гульню. Ну, а мы працягнем нашае пасяджэнне. Так, ці атрымаліся ў нас Прыгожыя вяночкі? купальскія вяночкі. Так, якая прыгажосць. Дарагія гледачы, далучайцеся да нас і рабіце вось такія прыгожыя вяночкі. Паважаныя міністры, зараз так хутка прайшоў час за такімі вельмі прыемнымі і прыгожымі справамі, але нам неабходна з вами зрабіць высновы сённяшняга пасяджэння. Зелянец, вясне канец, лета пачатак. Свята Івана Купала – традыцыйны скарб беларусаў. Шанаваць і захоўваць традыцыі продкаў трэба з дзяцінства. Валентина Миколаевна, цяпер у вас вельмі адказная справа. І калі вы згодны з гэтым рашэннем, калі ласка, ставце свой подпіс. Ну, канешне, я згодна. Вялікі дзякуй нашым міністрам за тое, што яны берагуць нашы традыцыі. Нам вельмі прыемна прымаць такія сур'ёзныя рашэнні і вельмі важныя. Пячатка. Паважаныя гледачы, калі ласка, захоўвайце свае традыцыі. І як кажуць, дзе карані твае, адкуль твой род пачаўся. Трэба ведаць, любіць і берагчы нашы скарбы. Дзякую вам за такія цудоўныя словы. На гэтым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства завершана, а наперадзе, сябры, нас чакае чытанка. Будьце разам з намі. Дарагія сябры, сёння мы многа і вельмі прыгожа распавядалі вам пра беларускія традыцыі і пра свята. Якое свята? Івана Купала. Івана Купала. А вы ведаеце, што ў беларускай літаратуры ёсць паэт, які ўзяў сабе псеўданім у гонар гэтага свята. Я вам падкажу, яго звалі Іван Дамінікавіч Луцевіч. Гэта сапраўднае імя, а псеўданім Янка Купала. Правильно, Янка Купала. І сёння, як вы ўжо здагадаліся, мы прачытаем ягоны верш, які называецца «Улетку». Соладка улетку, у дзень ройны, у зелені, у кветках купацца, з ветрам гуляць неспакойным, сонцам гуляць, цалавацца. Слухаць вясныя гамонкі, з важных няўцямлівых шумаў, ягода, хвойкі, сасонкі, гойдаюць ласкава думы. Слухаць, як міла з усмешкаю, гутрыць з коласам колас. І льецца ў сэрца з усмешкаю, нівы спагадлівы колас. Музыка зычна ў свеце, моўкнуць нягоды на пасці. Хочацца думаць, як дзеці, верыць, як дзеці ў шчасці. Верыць, як дзеці ў шчасце. Якія цудоўныя радкі. На гэтым наша з вами праграма завершана, але прыгожае лета працягваецца. Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале «Беларусь 4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!